Добре, шановне господарство, підходьте, коли ласка, ближей. Підходьте, ми тут. Ми тут і ми починаємо. Підходьте, каб гучно крикнуть «Живе Білорусь!» Живе Білорусь! Живе Білорусь! Вот это по-нашему. Поважанные белорусы, я хочу представить своего соведущего. Мы будем сегодня с вами, будем рассказывать вам, как будет проходить этот день. Мой соведущий, сябра суполки белорусы Варшавы, громадский діяч, чалец Белорусской ассоциации политвязней даволі, Василь Плешкунов. Дякую. Ну і моя соведущая, політична активістка, сябра суполки белорусы Варшавы, директор шелтера для утікачів з Білорусі, блогерка, яку всі ведають як баба Галя, але гэта Ганна Федоронок. Сябры, мы собрались сегодня с нагоды Дня Годности. 9 жніўня назаўсёды стаў пераломным днём у гісторыі Беларусі. А марш – гэта адзнака таго, што мы не скарыліся, што нам не ўсё адно, што мы памятаем і ганарымся тым, што мы беларусы! Живе Беларусь! Пробачьте, у нас сегодня дебют, так что пробачайте до моей На самом деле, мы сегодня выступаем первый раз. Акцыі памяці пачаліся ўжо 8 жніўня. Яны адбываліся ў Празе, Ірпені, Хельсінкі. Сёння яны праходзяць у Вільні, у Берліне, Торонто, Брусселі, Бостоне і ў нас у Варшаве. Заўтра тэматычныя падзеі адбудуцца ў Лондоне, Бостоне і Кёльне, а ў нядзелю ў Нью-Йорку. На сегодняшний день у нас есть еще одна зброя. Это наша родная мова. Хтось її ведав і не користався до 20-го года, хтось, як я, проживши великий період життя, тільки почав вчити і вживати у щоденному житті. Зовсім недавно, навіть не ведучи її. Наша мова, наша зброя. Тому легше говорити простянку, чим користатися заміжною. Тому сподіваюся на ваше розуміння і прийняття моєї простянки. Зараз запрошую на сцену музичний рух. Бо ми усі акції починаємо з їх виступу. Мы выйдем ширими родами на вольный родный свой простор. Хай воля вечно будет с нами, а от гвалту мы дамо отпор. Нехай живе могутный, смелый наш белорусский вольный дух, штандар наш бел, червоно-белый, покрый собой народный рух. На бой за счастье и за волю народу славного своего. Браты, терпели мы до воли, на бой усі до одного. Ім'я і силу белоруса нехай почує, бачить той, хто сміє на м'ясті примуси і перший викличе на бой. Брати, до щастя ми підходим, хай гром гримить яще моцней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. Життя республіки своєї. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! А зараз я запрошую до мікрофона депутатку Координаційної ради, спікерку Координаційної ради третього скликання Анжеліку Мельникову. Дякую вялікі, так само дебют на мітингу.
Вітаю, шановне спадарства, вітаю, шановные белорусы и белорусские. Я стою перед вами, и мне не трэба сегодня подбирать словы. Мне есть что сказать. Я вельмі удзячная ўсім мужным людям за тое, что мы разом, что мы не здаліся, не спыніліся и не перагарнули гэтую сторонку. 9 жніўня гэта свята нашай годнасці, нашага гонару і пашаны. Гэта і дзень салідарнасці з нашай краінай. Але гэта і боль. Боль за тых, хто загінуў, хто прайшоў праз катаванні, хто дагэтуль у турмах, хто пралівае сваю кроў ва ўкраіне. Гэта боль і за ўсіх тых, хто быў вымушаны з'ехаць з роднага краю, страціць усё і пачынаць усё з нуля. 4 гады таму, 9 жніўня, я стаяла каля свайго выбарчага ўчастка ў Мінску з бел-чырвона-белым дзіцячым вазочкам, у якім сядзела моя малодшая дачка. Старэйшую я трымала за руку. І ў мяне, як ва многіх беларусаў тады, было такое адчуванне сапраўднага свята. Я лічыла, мне здавалася, што наперадзе самыя пазітыўныя перамены. Мы планавалі пабудаваць свой дом, расціць дзетак, працаваць і жыць на сваёй зямлі. Але гісторыя і жыццё склаліся інакш, як і ў тысяч беларусаў і беларусак. Але я не шкадую. Я удзячная Богу за тое, што Ён дае сілы мне, маім паплечнікам, калегам, сябрам, каб далей змагацца і не дазволіць перагарнуць гэтую старонку. Я удзячна ўсім тым, хто яднае свае намаганні ў нашай барацьбе. Не глядзіць на абразы, на нейкую неканструктыўную крытыку, не стараецца зарабіць нейкія палітычныя балы, а працуе і ідзе наперад. Галоўнае для ўсіх нас цяпер – гэта не страціць адзін аднаго. Мы не маем права раз'яднацца, асабліва цяпер. Я хочу падзякаваць і хочу працаваць разам, па-першае, на вызваленне нашых людзей, ратаванне іх жыццяў. Мы бачым гэтыя партрэты, і мы не забыліся. Гэта першае, што павінна быць на нашым парадку дня. А па-другое, рабіць усё магчымае, каб збылася наша супольная мара. У мяне ёсць мара, і я ведаю, што яна такая, як і ў вас. Гэта мара стала мэтай майго штодзённага жыцця і маёй штодзённай працы. Вярнуць сваю радзіму. Каб жыць на сваёй зямлі, сваім розумам, па сваіх законах, у незалежнай і вольнай краіне. Мяне натхняе тое, што побач людзі, актывісты, адданыя нашай супольнай справе. Мяне натхняе, што ў нашых шэрагах з'яўляецца ўсё больш і больш моладзі, і што ёсць дасведчаныя людзі, якія гатовыя дзяліцца сваімі ведамі і досведам, каб умацаваць тое, што мы будуем. Новую Беларусь. Бо Беларусь – гэта мы з вами. Беларусь у нашых сэрцах. Мяне пытаюцца, а табе не страшна працягваць? Не страшна казаць усё гэта? Не, спадарства. Мне не страшна. І няхай баяцца тыя, праз каго адбыліся гэтыя жудасныя падзеі 4 гады таму у нашай краіне і паламаліся чалавечыя лёсы. Яны за ўсё адкажуць перад народам. Здавацца і спыняцца я не збіраюся. І я ведаю, што і вы таксама. Бо ў нас ёсць мара, ёсць мэта і ёсць мы адзін у аднаго. І таму жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Дякую. А зараз я запрошую до мікрофона політв'язня, членца Білоруської асоціації політв'язнів та волі Ігоря Банцера. Будь ласка. Добрый день. Дякую попередній спікерці. Я так само не боюся казати, тому що тут Польща, тут все класно, тут поліція нас оховує, це не родная Беларусь, дитя.
на межі проверить, а потім отсканирують это самое. Я хотів би на правах меншості, во всіх відносинах, зараз виступаю як політична меншість, виказатися у сенсі. Тут є історики, напевно, у нас була дискусія з некоторими з вас, ведаєте, ми часто протягуємо. Ось ми стоїмо на пляці Железної Брами під помником Тадеуша Костюшки. Зараз у мене в руках книга відомого такого поляка, варшавяка, Гжесюка Станіслава, як він 5 років провів у лагерах, у концлагерах у Німеччині. Його арештували ще, коли Дахау, це було тільки для політичних, ведаєте, а не для того, щоб 6 мільйонів євреїв пустити з димом. І тому він пережив. Зараз ми тільки що 1 жнивня у Варшаві обиходили початок повстання Варшавського. 66 днів змагалася Варшава. Більш, ну, по різних даних, від 100 до 160 тисяч померлих людей. І ось коли б Станіслава Гжесюка не арештували гестапо в свій час, він би так само помер де-небудь на вулицях Варшави. Подчас повстання, коли на другим боку, хто живе на Празі, то ви ведаєте, стояли большевики, стояли сталіністи, чекали, да, совєтські війська, як тут Варшава просто зійде кров'ю і загине. Тому, слухайте, класно читала со смартфона попередня спікерка. Я не бачив спочатку, думаю, так щиро від серця чоловік каже, потім лежу смартфон, зрозумів, білоруські політики, не такі білоруські політики. Ви самі все ведаєте. Тому я кажу это не для ОСЯЕ, это просто ведаете, якби человек, который прийшов, прочитал, написал, з інтернету стягнув. Я так само був в школі, початки інтернету, я ведаю, як это на форумах шукати, ведаете, як подколоть, але, наприклад, історію не подманиш. Мы стоим тут, и есть люди, которые были там, на тем боку мяжи, я кажу про Украину, правда? Тадеуш Костюшка в Америці отримав, что звание генерала, и он был там в шоколаде, он мог застаться там назавжди. Что он сказал? Я вертаюсь на родную землю, подниму повстання. Коли он сюда приехал, ему что сказали польские аристократы? Да, все классно, мы уже нормально мацуем с Москвой, у нас все зашибись, давай не бурли. И он сказал, давайте дамо зброю селянам, белорусам, украинцам, іншим. Ему сказали, ты что, человек, тебе что против нас потом будут. Тому повстание проиграло. Я сканчиваю. Тому давайте, дороженьки, для всех тих, кто ведає смак крови, коли тебя бить ногами, просто тут и дети. Для всех тих, кто ведает, у кого есть сябры, которые померли там. И я не боюсь, потому что я ведаю, что когда меня будут забивать, то меня забьют. А не потому, что я не боюсь, потому что я не боюсь. Потому что хлопцы и девчины, это для вас. Живе, слава и Путин, дети, закройте уши. Путин хуйло! Вибачайте, сябры, так само сегодня буду читать по бумажце, потому что запомнить столько информации я не могу. Але это я хочу тут сказать супер, что коли чуваць, коли слово человека идут от души, от сердца. И то, что цены на бумажце, цены так, человек может боиться и первый раз выступает, так сегодня я сама так само сегодня нахожусь тут первый раз вяду такую великую импрезу. Я так само боюсь неправильно поставить натиск, неправильно назвать гэта. Добре, я скажу, что все у нас ідзе от сердца. Ось, і зараз у нас запрошаю до мікрофона політв'язенку, членів Білоруської асоціації політв'язнів до волі Дар'ю Король. Можна читати телефон. Дякую. Я буду подглядаць. Сёння ў гэты дзень, калі прайшло 4 гады з пачатку масавых рэпрэсій у Беларусі, я бы хацела ўзгадаць тое, што рэжым забраў у нас занадта шмат. Я лічу, што гэта вельмі шмат. Ён забраў у нас дом, мы зараз усе вымушаны эміграцыі, мы не можам вярнуцца дадому. Ён забраў у бацькоў магчымасць весці іх у школу кожнага дня. Шмат хто з бацькоў знаходзяцца абодва за кратамі і не маюць ніякай магчымасці пабачыцца з дзецьмі, бо дзяцей у калоніі не пускаюць. Ён забраў здароўе у вельмі вялікай часткі людзей, якое немагчыма вярнуць. Колькі ўжо было выпадкаў, калі у людзей знаходзяць нейкія захворванні, якія немагчыма вылечыць ва ўмовах калоніі. Але самае галоўнае, што я хацела бы сёння ўзгадаць, што рэжым забірае у людзей жыццё. 10 жніўня 2020 года Александр Тарайкоўскі стаў першай ахвярай рэпрэсій. Ён быў забіты
сілавікамі выстрелам ад агнестрэльнага выстрела. І гэта паклала пачатак усіх рэпрэсій, калі паміраюць людзі. Пасля гэтага на пратэстах, падчас пратэстаў былі забіты яшчэ шмат людзей. Але мне падаецца, што страшней, чым паміраць за кратамі, калі ты палітычна зняволены, няма нічога. Таму я бы хацела ўзгадаць, што Вітольд Ашурак, Мікалай Клімовіч, Алесь Пушкін, Вадзім Храсько, Ігар Леднік і Александр Кулініч былі забітыя беларускім рэжымам і памерлі за кратамі. А самае галоўнае, што па фактах смерці ў палітвязняў, катаваннях у месцах няволі і забойстваў падчас пратэстаў было заведзена роўна 0 крымінальных справаў. Ніхто не панёс адказнасці ні за воднае забойства. І я хачу, каб сёння мы памяталі пра гэтых людзей, бо яны аддалі жыццё. І яны не могуць сёння стаяць з намі тут, у Варшаве. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Паважаныя мои даражэнькія беларусы і беларускія, так уж здарылася, што твар нашай рэвалюцыі мае вельмі прыгожы жаночы твар. Таму я папрасіў бы чуллівых дзяўчынак, кабетак нашых дапамагчы нам і взяць вось гэты велізарны сцяг, які я трымаю, каб наше шэсце было прыгожае. Хто пагаджаецца, калі ласка, падыходзьце. Потому что мы уже начинаем свой марш. Не будем долго размовлять, а будем все ж таки робить справу. Наперадзе пойдзе у нас баннер. Так. Далей будзе ісці сцяг. І людзі з фотаздымкамі нашых палітвязняў, якія у нас зараз ёсць. І працягнецца наша імпрэза далей каля помніка Каперніка, там, дзе заўсёды кожную нядзелю праходзяць нашы акцыі. Кожную нядзелю у 14 гадзін каля помніка Каперніка збіраюцца беларусы Варшавы і ўсе іншыя беларусы, якія прыязджаюць. Таму запрашаю ўсіх, прыходзьце ў нядзелю на акцыю. Кожную нядзелю ў 14 гадзін каля помніка Каперніка. Я так само скажу, что каждую неделю о 14 године мы собираемся на помнику Коперника. И зараз мы идем именно туды, на наше место. И наш марш, это, як бы так сказать, относимо до истории. Мы идем от былого до сегодняшнего дня. А як мы пойдем в будущее, то залежит только от нас. Коли ласка. Коли ласка, у нас перший удар. Потім велізний банер, його вже, можливо, там розгортують. Далі наш велізний стяг. Ось там. На дорогу. Вот туда и выходим. Выходим туда на дорогу. Давайте становитесь у нашу колену, выходим на дорогу, там уже нас чекают. На помник Коперника. Там уже нас чекают, полициянты нас сегодня охраняют. Они просто так чекают.
Шановне господарство, ідемо! Идем, шановне господарство, идем. Выходим на дорогу. Так, еще кто-нибудь, Калилацкая, подойдите до баннера. Калилацкая, подойдите кто-нибудь до баннера, еще допоможите хлопцам. Бажаємо йому сьогодні нашого головного спікера. Нема Настеньки, но ми будемо за її. Ми разом! Нас много! За нами перемога! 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 Там до вас щодо підпольця. Добре? Покажи. Свободу палить песням! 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 Минск, Варшава! Спільна справа! Минск, Варшава! Спільна справа! Минск, Варшава! Спільна справа! Минск! Живе! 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 Очень круто. Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Razem do Maćka, to może jedzie gdzieś tam stawić do pomnika Kopernika. Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Dojechałeś tu czy jeszcze nie? Когда там я
Побил щупать не буде. Матвей! Корректно на английском говорит. Все хорошо. Верим! Можем! Вера! Можем! Вера! Можем! Вера! Можем! Виталий. Когда... Думаю, машину эту раньше сдам, чем... Як я здесь оставался? Насамрэч я шмарчуваю, якія розныя. Я вовк. Живе Беларусь. Живе вечір. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе